Прывітанне, гэта канал Музычная скарбонка, і сёння ў нас агляд метадычнай картачнай гульні насустрач музыцы. Першае, што вас сустракае, гэта яркая кардонная коробачка. Унутры вы знойдзеце самі карткі, аб іх пазней, і друкаваную інструкцыю на рускай і беларускай мовах, у якой напісана, як падрыхтавацца да працы з карткамі, а таксама падрабязна апісваюцца правілы 6 гульняў. У наборы 67 картак, падзеленых на 6 катэгорый. Ноты, працягласці, гучнасная дынаміка, ключы і памеры, знакі скарочанага нотнага пісьма, штрыхі і знакі альтэрацыі. Нават гэтае апісанне ўражвае сваім аб'ёмам, але гэта яшчэ не ўсё. Важная адметнасць картак насустрач музыцы, расшыфроўкі напісаныя толькі на заднім баку, а значыць, пры працы з рознымі інструментамі нішто вас не абмяжоўвае. Для прыкладу возьмем карткі з нотамі. Звярніце ўвагу, што на пярэднім баку няма ключа, а гэта значыць, па-першае, што працаваць можна ў розных, расшыфроўкі ёсць для скрыпічнага, басовага, альтовага і тэнаровага, а па-другое, саму картку можна перавярнуць. І такім чынам адна невялічкая картка дае магчымасць вывучаць цэлых 8 нот, а такіх картак тут цэлы стос. Цяпер давайце пра самі гульні. Важна сказаць, што не абавязкова гуляць адразу ўсёй калодай. Заўжды можна працаваць толькі з той тэмай, над якой непасрэдна вядзецца работа ў дадзены момант. Таму і прыклады для кожнай гульні я пакажу з асобнай катэгорыяй. Гульня «Адгадайка». У ёй першы гулец паказвае пярэдні бок карткі, а другі павінен адгадаць расшыфроўку. Пошук. Тут першы гулец называе расшыфроўку, а другі павінен знайсці правільную картку сярод некалькіх ужо выкладзеных. Трэцяя гульня называецца «Ігра». Для яе ўжо спатрэбіцца інструмент. Тут першы гулец паказвае картку, а другі павінен сыграць ноту, што на ёй адлюстраваная. Наступная гульня «Памылка». Першы гулец паслядоўна выкладвае некалькі картак, называючы расшыфроўкі, у адной з якіх трэба наўмысна памыліцца. Задача другога гульца – знайсці памылку. Пятая гульня называецца «Хто болей?». Тут трэба пакласці калоду пярэднім бокам уверх, а гульцы павінны адгадваць расшыфроўку верхняй карты. Калі адгадаў, забіраеш картку сабе, калі не адгадаў, перадаеш ход наступнаму. І апошняя гульня – запіс. Тут трэба не проста ведаць той ці іншы сімвал, але і здолець правільна яго ўзгадаць, бо першы гулец называе расшыфроўку, а другі павінен правільна запісаць абазначэнне. Канешне, найбольш цікавымі ўсе гульні становяцца, калі пачаць сумяшчаць катэгорыі, але гэта ўжо залежыць ад узроўню гульцоў. Заказаць насустрач музыцы вы можаце на нашым сайце mflushakskarbonka.by. Спасылкі будуць у апісанні і замацаваным каментарыі. Да пабачэння!